Вы ж ведаеце, што нашая родная мова надзвычай багатая. І гэта чысцюткая праўда. А пры чым тут пэндзаль, запытаецеся вы? А вось пры чым. Калі для носьбітаў расейскай мовы ёсць толькі адно слова «кісць», якое абазначае некалькі зусім розных прадметаў, то мы для кожнага прадмета маем сваё слова. У нас пэндзаль і пэндзлік – па-расейску нагадаю, кісць – гэта выключна прылады для нанясення фарбы. Ну і, канечне, пудры і румянаў. Здаецца, трошкі дзіўнае для беларускага вуха гучанне слова тлумачыцца тым, што яно ў даўнія часы прыйшло да нас з польскай мовы, для якой уласцівыя насавыя гукі «н» і цвёрдае спалучэнне «дз». Узгадайма тут словы «ксёндз» і «нэнза». А вось поўсць на вушках, хвосціку і аздобу тэкстыльных, інтэр'ерных вырабаў і народных строяў мы пэндзлем ніколі не назавем. Для нас гэта кутас або кутасік, калі маленькі. Па-расейску кісць, кістачка. З кутасамі можа быць, напрыклад, народны традыцыйны пас. Вось яны, кутасы на самым канцы. Або таксама хустка. Можа быць торба, ручнік і нават шабля. У рысі вушкі заканчваюцца мяккімі чорнымі кутасікамі. Дарэчы, як сцвярджаюць навукоўцы, гэтыя кутасікі – своеасаблівыя прыродныя антэны, якія улоўліваюць ледзь чутныя гукі. Кутасік на хвасце мае цар звяроў – леў. Калі ж вядзецца пра ягады вінаграду або рабінаў, мы ўжываем ужо не словы «пэндзаль» і «кутас», а слова «гронка». Па-расейску «кісць» – «гросць». Так і скажам – «гронка сакавітага вінаграду», «горкія гронкі рабін». Так што не пераблытайма. Пэндзаль, каб наносіць касметыку і, канечне ж, каб маляваць і фарбаваць. Кутас – гэта рукатворная ці прыродная аздоба з нітак або поўсці. А ласуемся мы гронкай вінаграду. Смачна ешці! Вітанкі, дарагія сябры! Ведаеце, па-беларуску размаўляюць прадстаўнікі самых розных прафесіяў. А сёння на нашай роднай мове мы паразмаўляем з майстрыцай па грыме Таццянай Мартыненкавай. Прывітанне, Таццяна! Як адчуванні? Ну, пакуль трошачкі незвычныя, таму што я ўвесь час працую па адзін бок камеры, а сёння вось па другі. Таму цікава, цікава. Таццяна, вы беларускамоўная майстрыца па грыме. Так. Як даўно вы карыстаецеся беларускай мовай? Як беларуская мова ўвайшла ў вашае жыццё? Ой, ну гэта пачалося вельмі даўно, калі я прыехала толькі ў Беларусь, і мы паспрачаліся... Як гэта прыехалі ў Беларусь? Вы не з Беларусі? Ну, так, склаўся лёс, што з Расіі. Але расійскага ў мне толькі пашпарт. У якім узросце вы прыехалі? 13 гадоў. Вы прыехалі з сям'ёю. Вашыя бацькі пераехалі з Расіі ў Беларусь, так? Не, не. Я толькі да бабулі дзядулі жыць у вёсцы, вучыцца ў тамтэйшай школе. Так атрымалася, што давялося вывучыць мову. А вы выхоўваліся да 13 гадоў дзе? На поўначы, ў Запалярі. Але нехта з вашых бацькоў быў з Беларусі? Так, мне маці таксама з Беларусі, але яна нарадзілася, наколькі я памятаю, ўсё ж Расіі. А праз год ці два бабуля і дзядуля пераехалі ўжо выкладаць матэматыку і фізіку ў беларускую сельскую школу. А і ў Беларусі вы пайшлі ў беларускамоўную школу? Не, школа была расійскамоўная, але там працавалі ўсе настаўнікі, вучні майго дзядулі, які яго вельмі паважалі. І таму мне абавязкова трэба было вывучыць. Для іх гэта была справа гонару. Для майго дзядулі гэта таксама была справа гонару. І толькі бабуля і яшчэ некалькі чалавек прапанавалі мне адмовіцца ад вывучэння. Чаму? Праз грамадзянства, А раптам мне не спатрэбіцца. Ні мова не спатрэбіцца, ні літаратура не спатрэбіцца. Спатрэбілася.
Ну і ось тут цікаво. Як у вас знайомство з білоруською мовою відбулося? Спочатку це було жахливо. Так? Так. Ви нічого не розуміли, чи нічого? Нічого трошечки розуміла, бо кожен рік я приїжджала на літо до бабулі, і усі військові діти розмовляли на тросянці, і трошки ж нічого було зрозуміло. До того ж, білоруське радіо тоді було на білоруській мові, якою весь час транслюється від кропки, від радіокропки. І воно так само було білоруськомовне. Ну, більш-менш. Тому трошки нечто зрозуміло було. Але коли починаєш читати, не розумієш, як вимовляти, весь час шукаєш слова, яких ніколи не зустрікала, ось це було складано. Тетяна, поскільки ви майстриця по гримі, то ви покажете сьогодні своє майстерство на мені. Так. Я буду об'єктом. Арт-об'єктом. Арт-об'єктом у цій програмі. То що, приступаємо? Ну, ми можемо робити нечто, некий грим і розмовляти, напевно, я так, думаю. Так, можна і так. Ось. Можу розповісти весь процес, як це робиться. Ви з адукації журналістка, а як ви стали майстрицею по гримі? А я вирішила кинути журналістику у 12-му році. Чому? Перепалохалася. Я увогулі боязлівка. Ось. А мені було вельми страшно про те, що відбувалося в Україні у 10-му році, у 11-му році. У 12-му я повинна була дописати диплом. Я просто спочатку кидала БДУ, потім обновляла адукацію, ну, протягувала адукацію у іншому ВНУ. Тому так ось отрималося. А у гримі як це було? З чого ви починали? Ви зловили нікого на вулиці і загримірували, чи ні? Ні, я спочатку пішла, коли вирішила, що я все кидаю в журналістику, і ввогалі не потрібно мені туди йти було, я пішла гандлювати каміннями. Всілякої кам'яної біжутерії, з натурального каміння, з ніяких агатів, аметистів. Прибуткова це була справа? Ну, коли на себе працюєш, то, напевно, так. Але ж я працювала не на себе. І тоді у виніку вирішили, що у гримі більш заробите? Ні, просто так отрималося, що люди почали мені покидати на Горбату, коли я їм добре підбирала ніякі упригоження. І то далі, як це ви зрозуміли? Далі я просто пішла на семінар по візажі. А откуль така цікавість до візажу? Ну, я підбирала по кольорах, як би пасувала до твару чоловіку, щоб було пригоже, і чоловік сам собі подобався у люстерці. Щоб мог пойти у цих упригоженнях на ніяке свято, і всі казали йому, як він пригоже, як він всім подобається, інші компліменти. Люди насамреч вельми люблять бути упевненими у собі і радуватися. Всім людям треба звичайне щастя. А щастя – це ніяка упевненість у собі. Ось. Про знешність – це так само. Відбувається. Які є нюанси у праці гримера? Можна казати так, гример, так? Так, є. Треба ведати обов'язково анатомію твару чоловіка, менавіта де які цігліці проходять, де які костки, де скура буде рухатися, де не буде рухатися. Ось зараз то, як я прикладала елементи, наклеювала, це менавіта залежить від того, як побудований твар. Де є рух скури, де нема руху скури. Каб гэта все трымалася трошечки дольш. Ну, грым, вядома ж, не вечны, яго можна зняць, адрозненне, напрыклад, ад татуіроўкі, якую толькі выводзіць лазерам. Але трэба ведаць, на які тэрмін яго робіш, як яго робіш, навошта яго робіш, якая мэта, што ты хочаш паказаць гэтым. Там такія ёсць свае цікавыя моманты. У выніку, колькі вы, як доўга працавалі з грымам? З гримом почала працювати недзе в 18-му році, то бок отримується вже майже 5 років. А чим відрознюється візаж від мейкапу? А нічим. Просто слово запозичене з інших мов. З двох. Візаж з французької, так. А мейкап, з англійської. Але мейкап розглядають часом як більш таку велику справу, то бок відносить до її грим так само. Грим – креативний візаж, ніж та ось гетая, так само це все може бути мейкап. Тетяна, а давайте для наших глядачів хутенько проговоримо основну лексику, яка ось у вашій професії зустрікається. Ви тепер працюєте з чим? Я зараз працювала з косметичним оловком, кольоровим. Колір чорний, але він може бути який завгодно. І червоний, і білий, різний. Я ще я чув, що вельми часто візажисти використовують пензель, так? Так, зараз я якраз... Це така прилада, якою часом ще й малюють. Так, ось зараз картини. Я її беру.
И гэта сапраўды звычайны мастацкі пензель, які я ўжываю для таго, каб нанесці цёмны колер. Вось нам ён зараз тут трэба, для таго, каб стварыць нейкую фактуру, зафарбаваць то, што нам трэба, і не зафарбаваць тое, што нам не трэба зафарбоўваць. Вялікі пензель, а маленькі? Так само пензель. Пензель? Ну так, так. Але неяк звычайна проста пензель і ўсё. І мы наносім макіяж, так? Так. Альбо робім макіяж. Ну, часцей мы робім грым, а макіяж вось якраз часцей наносім. Часцей наносім. Але макіяж. Гэта толькі частата ўжывання і не больш за тое. Яшчэ кажуць фарбаваць альбо фарбавацца. Ну, так. Вы ўжываеце таксама? Ну, часам так, бо ну, такое размоўнае, каб скараціць і спрасціць камунікацыю. Бо яшчэ больш размоўнае, напэўна, слова, гэта малявацца. Якое такое мае, напэўна, зніжаную канатацыю? Так. І ўжываецца ў зусім нефармальных толькі сітуацыях? Ну так, звычайна так. Ці калі ты знаходзішся з сябрамі, ці ты хочаш пазначыць, што вось хтосьці не вельмі добра зрабіў сабе макіяж, ага. Намаляваўся ці намалявалася. Так не трэба рабіць, трэба фарбавацца. Як мінімум. Мы наносім макіяж на твар. І, дарэчы, тут можна значыць, што ў родным склоне будзе заўсёды твару. Так. А не твара. Хаця гэта, здаецца, і канкрэтны назоўнік, які можна вось пакратаць, дакрануцца. Так. Але мы кажам твару. Так. Што мы звычайна фарбуем на твары? Лоб. Лоб. Нос. Вусны. Альбо губы. Бровы. Так сама. Бровы, павекі, веі. Часам людзі блытаюць павекі і вейкі. Вейкі – гэта вось тыя пушыстыя так. рэчы, якія ў нас на твары з'яўляюцца. Так, павекі – гэта тое, што мы можам заплюшваць і расплюшваць. Так, не зачыняць і не адчыняць, а заплюшваць і расплюшваць. Тады ў нас што, шчака яшчэ выкарыстоўваецца для так. грыму вельмі часта? Так, звычайна Альбо так. па старабеларуску ланіта. Ну, пакуль мне дарабляюць грым, можна яшчэ згадаць пару словаў, якія могуць прыдасцца у сферы грыму. Гэта вуха, тут мочка вуха, бакі, тут што, пейсы? Скроні, так, вельмі прыгожае, самабытнае слова. Сівізна з'яўляецца перадусім на скронях. Не абавязкова так. Часам і на патыліцы можа. Так, альбо на макаўцы. Макаўка гэта самы верх галавы, а патыліца гэта зад галавы. Барада. Вусы трэба заўсёды памятаць. Я не стамляюся паўтараць, што звычайна мы ставім не туды націск у слове вусы. Увогуле кіно – гэта такая справа даволі такі брудная ў літаральным сэнсе. Грым, як частка кіно, таксама. Так. Так. Вельмі брудная, бо пакуль ты на пляцоўцы працуеш, ты ўвесь бруд, колькі яго знойдзеш, чапляеш на сябе. А грым, ён таксама, калі змяшаецца, можа выглядаць як бруд. Ну, или, напрыклад, вось, мае прыгожыя пальцы. На іх і клей, і касметыка, і грым, і нейкія часціны таго, што я дадавала да кампазіцыі. Вось, і гэта ўсё на маіх руках адначасова. Таццяна, што ў нас выйшла? Можам паказаць гледачам? Так, ўжо, мне здаецца, можна на гэтай ступені, можна нешта паказваць. Ну, і я цяпер хто? Боства, так? Нейкі стимпанкаўскі робот. Кіборг. Андроид. Трэба сказаць, што літаральна мой твар расцвіў. Там столькі з'явілася ўсяго цікавага, незвычайнага. Шаноўныя сябры, беларуская мова дадае фарбаў, пярчынкі ў нашае жыццё. Зрэшты, як і грым. Дзякуй вялікі за размову і за цудоўны стымпанкаўскі грым. Вам дзякуй, што паклікалі. До побачення. До побачення.